Былы намеснік дырэктара магілёўскага металургічнага завода абвінавачваецца ў карупцыі. Па інфармацыі следчага камітэту, былы кіраўнік выкарыстоўваў службовыя паўнамоцтвы на сваю карысць. Следчыя высветлілі, што былы намеснік дырэктара завода ў 2012 годзе выкарыстоўваў свае службовыя паўнамоцтвы і даваў загады на адгрузку дарагой прадукцыі прадпрыемства пад выглядам металічнага парашку ў адрас расійскіх камерцыйных структур. Аб'ёмы паставак склалі больш за 160 тонн. Шкода заводу ад гэтага ацэньваецца ў 36 тысяч рублёў. Па даных следства, за кожную тонну прадукцыі віцэ-дырэктар атрымліваў так званы адкат. Яму прад'яўлена абвінавачванне ў крадзяжы маёмасці ў асабліва буйным памеры ў выніку злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. На маёмасці грашовыя сродкі накладзены арышт. Расследаванне працягваецца.